Для кожнага беларускага даследчыка, гісторыка 20-го стагоддзя зразумела, што падзеі верасня 1939 года, калі адбылося ўз'яднанне беларускіх земляў і беларускай нацыі, беларускага народа, гэта падзея неадназначная. І з аднаго боку можна, канешне, трэба вітаць то, што тая несправядлівасць Парыжскага трактата 1921 года была выпраўленая, і беларусы ўз'ядналіся. І, безумоўна, гэта вельмі важная падзея. І тут нагадаю, што законнае, можна сказаць так, афармленне гэтага ўз'яднання адбылося 14 лістапада 1939 года, калі прэзідыум Верховнага Савета БССР прыняў рашэнне пра далучэнне Заходняй Беларусі да БССР 14 лістапада. Чаму неадназначна? Таму што мы ведаем, што гэтыя падзеі былі вынікам пакта, дакладней тайнага протакола да пакта Молотава-Ріббентроп 23 жніўня 1939 года, які фактычна трэба называць не так, а трэба называць пакт Сталін-Гітлер. Тайны протакол гэта быў протакол, які дзеліў паміж нацысцкай Германіяй і Савецкім Саюзам цэнтральна-ўсходнюю Еўропу, краіны цэнтральна-ўсходняй Еўропы. І нагадаю, што паводле першага варыянта гэтага пакта, першага і адзінага варыянта, Савецкі Саюз павінен быў займаць Польшу да Віслы разам з Варшавай. Тут не ішла гаворка пра нейкае вызваленне беларускага народа. Такі беларускі народ і Варшава. Потым все гэта удакладнялася, і калі 28 верасня падпісалі дамову аб сяброўстве паміж СССР і нацысцкай Германіяй, то абмежаваліся толькі тэрыторыі Заходняй Беларусі. І тады пачалі казаць пра гэта нібыта вызваленне. То есть беларуская зямля, беларускі народ уз'яднаўся ў рамках межаў таталітарнай савецкай імперыі. Імперыя, якая жыла ў тыя часы, зведала і там працягваліся масавыя рэпрэсіі. Можна казаць так, што не да законаў была ў той імперыі камусьці. Адбылася гвалтоўная калектывізацыя, якая была трагедыяй мільёнаў жыхароў Савецкага Саюзу, у тым ліку ўсходняй Беларусі. І, канешне, курапаты таксама пэўны сімвал таго Савецкага Саюза. Так вось уз'ядналіся. І, канешне, гэты кантэкст трэба заўсёды ўлічваць. Безумоўна, ўлічваць. Можна іншыя нейкія моманты прыгадаць, тут гаворачы пра всю спецыфіку так званага ўз'яднання тагачаснага, бо, напрыклад, тая ж самая рыжская мяжа, яна захавалася, яна існавала практычна да пачатку гітлераўскай агрэсіі супраць СССР. Каб выехаць, напрыклад, з гародні ў Менск, трэба было афармляць спецыяльны пропуск, і не кожны мог гэта атрымаць. Чаму гэта рабілася? Таксама сёння мы ведаем, таму што на Заходняй Беларусі адбываліся папросту так званыя чысткі, рэпрэсіі ў Заходняй Беларусі. Што гэта было? Канешне, была і радасць беларусаў 17 верасня 1939 года, якая шмат дзе зафіксаваная. Сустракалі чырвоную армію сваіх. В Польшы беларусы, можна казаць, былі людзьмі другога гатунку. Это была не іх дзяржава. І была тая радасць. Толькі што, калі пачынаеш проста, я згадываю экспедыцыі па вуснай гісторыі, то людзі казалі, што гэта радасць вельмі хутка прайшла. Уже праз месяц-два адчулі ўвесь цяжар Савецкай імперыі, пачалі марыць пра пэўныя палітычныя змены. Некаторыя нават чакалі, беларусы чакалі вяртання польскай улады. І мы ведаем, што гэтыя змены адбыліся, толькі што в чэрвені 41 года прыйшлі не палякі, прыйшла нямецкая акупацыя, яшчэ больш жудасная і страшная. Все гэтыя рэчы трэба папросту трымаць у галаве, калі мы думаем пра гэтыя падзеі. І, безумоўна, я так лічу, што пазітыў тут трэба гэты пазітыў пэўна захоўваць. Пазітыў, што такі ўз'ядналася беларуская зямля падзеленая у 21 годзе. І гэты дзень павінен увайсці ў нейкія памятныя даты, у календар памятных дат беларускай гісторыі. Але не 17 верасня. 18 верасня гэта агрэсія Савецкага Саюза супраць Польшы. Гэта другая сусветная вайна прыйшла ў Беларусь. Тая вайна, якая мы ведаем, якая трагедыя стала для беларускай зямлі, для беларускага народа. І калі гэтыя памятныя даты нейкія захоўваюць, то я лічу, што гэта павінна быць 14 лістапада 1939 года. Рашэнне Прэзідыума Верховного Совета БССР.
Беларусь, конечно, не была суб'ектам всех гэтых падзеяў, але ну прынамсі можам казаць, што гэта ўсё ж такі прэзідыум БССР прыняў такое рашэнне. Трохі тут беларускі пэўны аспект ва ўсім гэтым ёсць. Ну, пайшла значная частка былога беластоцкага воеводства. Ну, калі казаць пра ўжо польскую адміністратыўныя межы, беластоцкае воеводства, палескае воеводства, віленскае воеводства, частка віленскага воеводства. Выйшла таксама і нават увайшоў, як я памятаю, ломжынскі павет. А гэта ўжо зусім не беларуская тэрыторыя, это было воеводство Мазавецкае, здаецца, ці варшаўскае, не памятаю, як яно называлася. Польскай тэрыторыі. Гэта все было далучана. Ну а потым уже пазнейшыя падзеі, вось уже пасля ялцінскай мірнай канферэнцыі 45-го года эта мяжа была трохі удакладнена, і савецкія межы трохі змясціліся уже пасляваенныя на ўсход. Наступствы 39-41 год, я уже казаў, што гэта наступствы былі збольшага былі трагічныя, прычым тут і пра рэпрэсіі трэба казаць у першую чаргу, пра дэпартацыю, 4 дэпартацыі насельніцтва, якія толькі па архіўных дакументах тых, хто ажыццяўляў гэтай дэпартацыі, масавую вывазку, абярнуліся трагедыі для 120 000 чалавек як мінімум. Но мы ведаем, што дэпартацыі таксама адбываліся без такога дакументальнага фіксавання, і, ну, напрыклад, некаторыя польскія гісторыкі называюць лічбу 360 000. Пераважна гэта польскае насельніцтва, але таксама гэта былі і беларусы, было яўрэйскае насельніцтва, падчас дэпартацыі пастрадала. І вяртаючыся да вусных успамінаў, памяці людзей, якія перажывалі гэту трагедыю, то, канешне, найбольш моцна засталася ў памяці першая дэпартацыя, это люты 1940 года, это вельмі моцны мароз, это марозная гэта ноч, і мы ведаем, што маса людзей, якіх просто кідалі тады ў таварныя цягнікі, якія ішлі, ну, пераважна ў паўночную Расію, Архангельская вобласць альбо Казахстан, папросту людзі не вытрымалі гэтай дарогі, загінулі у тыя часы. Гэта нацыяналізацыя гандлю і прамысловасці прывяла да поўнага хаосу. І вельмі доўгі час просто была праблема нешта набыць. І тавары, прадукты пазнікалі ў крамах у тыя часы. Но потым где-то к 40-му году гэта наладзілася. Цалкам была зменена сістэма адукацыі у тыя часы. Адразу уводзіліся школы на беларускай, на расійскай мове, пакольку там не былі гатовы да гэтага ні школа, ні школьнікі, ні настаўнікі, то навучальны год пачаўся са студзеня 1940 года. Прычым тут, ну, можна адзначыць як пазітыў беларускія школы, але вельмі часта гэта былі школы, дзе насамрэч ужывалася і беларуская, і расійская мова. І ўжо ў 41 годзе пачалася русіфікацыя гэтай сістэмы адукацыі. Настаўнікаў мясцовых, ну, практычна не прымалі на працу, гэта былі настаўнікі, якія прыязджалі з усходняй Беларусі альбо з БССР. Ну, вот, жыццё вельмі моцна змянілася. І я б сказаў, што тыя перамены людзі адчулі вельмі хутка і зразумелі, ну, пэўную фальш той савецкай сістэмы, калі адбыліся выбары у так званы народны сход. Это 22 кастрычніка 40-го года. Выбары, якія насілі абсалютна фармальны характар. Там не важна было, хто як галасуе, важна было, што робіць тая камісія, што яны як лічыць. І ось, это одно, другое, што людзі, якія галасавалі за дэпутатаў народнага схода, папросту не ведалі, што гэтыя дэпутаты будуць рабіць. Ну, дэпутаты, як мы ведаем, там было адкрытае галасаванне, прагаласавалі за все гэтыя савецкія рэформы, за далучэнне, за уз'яднанне з БССР. І зноў жа, гэта уже пазней беларускія гісторыкі, здаецца, пра гэта пісаў Ладысеў, прафесор Ладысеў, які знайшоў у Маскве, ў архівах Масквы, знайшоў дакумент, дзе ўсё было вызначана яшчэ перад гэтым народным сходам, якія рашэнні амаль што колькі каго будзе там удзельнічаць, працэнтная склад, нацыянальны склад по працэнтам, там, ну, і асноўныя рашэнні, і вот такая была воля. То есть, ну, гэта звычайная практыка Савецкага Саюза, вельмі знаёмая, дарэчы, нам. Вось, і, ну, это галоўныя такія рэчы, якія можна казаць, што змянілася. То есть, была радасць уз'яднання, толькі што ўз'яднанне, ну, так вот, не адразу наступіла тое ўз'яднанне, і аказаў, што была пэўная праблема камунікацыі нават проста. Тэрыторыі заходняй Беларусі, усходняй Беларусі і з Мінскам у той час. Тут трэба казаць, што этот дзень 17 верасня уже адзначаўся і ў БССР, і ў савецкі час. Это абсалютна палітычная дата.
Палітычная, то есть палітызаваная з самага пачатку, таму што ну, трэба было паказаць, што значыць, дзякуючы савецкай уладзе, камуністычнай уладзе, дзякуючы Сталіну, між іншым, беларусы нарэшце ўз'ядналіся. Вось пры гэтым весь той кантэкст, складаны непросты кантэкст, пра які я казаў, і пачатак другой сусветнай вайны, і тое, з чым была вось, для звычайнага жыхара заходняй Беларусі, ну, вот той савецкі рэжым, які прыйшоў на яго зямлю, все гэта адкідалася як самае неістотнае. Кідалася вось толькі, ну, пакідаўся нават не такі не нацыянальны аспект гэтага працэсу. Нацыянальны аспект замаўчыўся, хутчэй такі, ну, народны аспект, сацыяльны аспект. І аб'ядналіся савецкая ўлада і гэтак далей, гэтак далей. І гаворыце наконт таго з'яднання, вы гаворыце, ведаеце, памяць людзей, якія ўсё гэта перажывалі, калі мы праводзілі свае экспедыцыі, уздоўж старой рыжскай мяжы, это былі гады, здаецца, 2012-2014 год, то папросту вельмі часта мы фіксавалі, што гэта мяжа ў памяці людзей засталася. І часам у нейкай вёсачцы там з усходняй, ну, напрыклад, у Гомельскай обласці, калі мы казалі, што там едзем у Брэшчыну, казалі, вы ў Польшу едзеце. Да гэтага часу эта памяць засталася, і, дарэчы, гэтая мяжа, яна добра фіксавалася там, ну, па межах раёнаў, яна так, старая рижская мяжа засталася. Недзе калгасы, там, недзе па межам калгаса, все гэта засталося. І, конечно, Беларусь уже, ну, за той час яна ўз'ядналася, але все ж таки памяць пра тое, што былі две розныя гісторыі, две усходнія і заходнія. Беларусь засталася, і вельмі цікава, мы весь час, калі ездзілі, тады назіралі розніцу. Розніцу, ну, у дабрабыце, розніцу пэўным эканамічным стане папросту. Бо там, дзе савецкая ўлада была з 1920-21 года па 91 год, і там, дзе яна была толькі з 39 года, была істотная розніца. Звычайна лепшая гаспадарка, і людзі, з якімі, ну, лягчэй было размаўляць, якія мелі трохі больш лепшы такі інтэлектуальны ўзровень, то была і заходняя Беларусь. Усходняя Беларусь, да, яшчэ адзін момант, это рэлігійны момант, конечно, бо БССР это там практычна не засталося, зусім там было цалкам знішчана рэлігійнае жыццё. У заходняй Беларусі это заставалася яно, і вось яно потом у гады уже другой сусветнай вайны паступова пачало аднаўляцца. Ну, шмат тут такіх розніц, якія да гэтага часу, конечно, яны відавочныя в сённяшняй Рэспубліцы Беларусь.